Чортаў скарб. У нейкім прыгожым краі, трошкі бліжэй да сонца і трошкі далей ад месяца, у краі багатым залатымі нівамі, празрыстымі рэкамі, сінімі азёрамі ды цёмнымі пушчамі, словам, у тым краі, дзе мы з табой жывём, стаяла, а можа і стаіць, зараз стаіць, адна хата. А жыў у гэтай хаце селянін па імені Янка, здаровы, як зубр, добры і не дужа мудры. Было яго 50 сыноў, 40 валоў і кошка. Ну, можа, не 50 валоў, не 40 сыноў, а 2. Але кошка была. Гэта ўжо мне можаце паверыць на слова. Пярэстая, з 4 лапамі, з адным хвастом. Араў Янка зямлю, пасвіў каровы і хмары. І жыў бы зусім добра, каб не звалілася на яго адна бяда. Было гэта даўно, так даўно, што на Беларусі тады яшчэ вадзіліся чэрці. І кожна з гэтых чарцей было сваё месца працы. Адзін жыў у вадзе, пасвіў шупакоў, лінёў ды акунёў, быў зялёны і калматы, вельмі падобны на купу твані. Звалі яго Вадзянік. Другі жыў у лесе, пасвіў аленяў і быў падобны на аброслы мохам пень. Калі сустрэнеш, то і не адрозніш. Звалі яго Лесавік. О, малюнкі да гэтых казак. Да гэтай казкі больш, чым да якіх малюнкаў. На самую цікавую выбраў для вас. Якая ж казка без малюнкаў, правда? Ну, конечно. Вы бачите, ну вот и черти тут не страшные. Але быў і трэці, што жыў па хатах і пасвіў цвыркуноў. Гэта быў самы шкодны. Рожкі яго былі, як у коскі, зубкі, як чесначок, хвосцік, як памяло. І аблюбаваў гэты чорт Янкаву хату. Не тое, каб са злосці шкодзіў, а просто так быў свавольнік. Толькі ад тых свавольцаў Янку аж плакаць хацелася. Дзіва што? Ты ж таксама не ад злосці сваволіш? Ну вось, а бацькі часам плачуць, бо кепска. Не стала у хаце ад чорта спакою. Пазаплятае коням грывы так, што пасля не расчэшаш. А думаюць на сыноў. Вяршкі з малака з ліжа, а думаюць на бедную кошку. Часам узімку так завые ў комені, што ў людзей мароз па скуры і страшна на двор выходзіць. Ці збярэцца ў комін, з'едзе па ім і насыпля ў капусту сажы. А то раніцай вынуць з печы пірог і дзівяцца. На пірагу невялічкі адбітак. Гэта чорт на гарачае цеста адпачываць садзіўся, грэўся з марозу. Зусім не стала жыцця. Янка ішоў начаваць нават у холад, на сена у адрыну. Ледзь бедных дзяцей не памарозіў і вырашыў урэшце праз гэтай чортавы выбрыкі забіць хату дошкамі і падавацца з дзецьмі, коньмі, валамі і кошкай некуды ў свет. Кінуўшы сваю радзіму, цёмныя пушы, светлыя рэкі ды чыстыя воды, і стала б на Беларусі меней яшчэ адной сялянскай хатай, каб не пачуліся аднойчы вечарам на дарозе цяжкія крокі. Тупу-тупу-тупу, нясе мішка з тупу, уступіў перамешку цукар і арэшкі, разынкі і цукеркі, залатой паперцы, па шляхах, палетках нясе мішка дзеткам салодкую ступу, тупу-тупу-тупу. Ішоў павадыр з мядзведзем, хадзілі яны ад сяла да сяла. Павадыр песні спяваў і граў на цымбалах, а мядзведзь паказваў, як бабы воду носяць, ды як дзеці гарох крадуць. І гэтым яны з мядзведзем і карміліся. «Здароў, Янка, ці не пусціш нас з мішкам пераначаваць?» – спытаў павадыр. «Не, то што, начуйце», – адказаў Янка, – «толькі ж я сам на сені сплю». «А што такое? Ды чорт у мяне ў хаце завёўся. Так сваволіць, што ратунку няма. Верыш, на пірагах адпачывае, у комені вые і часам, у цёмныя ночы нешта ў падпечы, як жар гарыць. Страшна». сказаў правадыр, «ды не ўсе ж такія неразумныя, як твайго бацькі дзеці. Каб гэты павадыр, да яшчэ з мядзведзем, нейкага там чорта спалохаўся.
Не бывало еще такого на свете. То иди, капусты подъешь, там еще горшочек с парной рэпой есть, дык, коли ничего за ночь не здарится, то раницей подсилкуешься. А я на сено, як стемнее, я в хату идти боюсь. Ну вось, посербал поводырь капусты, покормил Мишку, да завалился дрыхнуть на лаве. А медведь примостился ля печи и так само засоп на все носовые загортки. Это было так давно, что тогда еще на Беларуси нават бульбы не водилось. Сказать кому не поверите. Замест бульбы парили рэпу ці бручку. И вось спить поводырь и снить, як ён завтра смачно буде рэпой снедать. Только глухая ночь запала, чорт тут як тут. Скатился комином, узняўшы целую хмару сажей, и пачаў у печи злодей таки шнырать и мацать. Як кажут, ты за порог, а ён за пирог. Узнял накрылку, повеяло сытым духом. Ага, рэпа. Вось гэта якраз тое, што мне трэба. Я люблю рэпу. Але ж у печы цёмна, як у печы. То чорт адсунуў заслонку, вывалак гаршочак на прыпечак, сеў, звесіўшы ногі, і пачаў ласавацца салодкай паранай рэпай, а лушпайкі уніз кідаць. Нічога, гаспадыня завтра падмяце. Трэба ж, каб ёй работа была. Упала одна лушпинка медведю на нос, и той прачнуўся. Злізнуў з носа солодка, пачаў Мішка ў цемры нюхаць, знаходзіць лушпіня ды шмякаць. Чорт пачуў, што нехта ўнізе шмякае ды ліжа. А ён жа ведаў, што ў хаце нікога, акрамя кошкі, няма. И вось нейкая там кошка чмякае ды сапе и не дае яму чорту чужой рэпай спокойно подъесть. Развярнуўся ён ды и пихнул кошку ногой. Апсик, гадость такая. Ну вось, а медведь гэта табе не кошка. И я табе даваць медведю выспятка ніколі не раю. Пакрыўдзіўся Мішка, згроб чортаў ахапак. Ой, як гэта было, глядзіце. Зараз ён дасть трасцы. Пакрыўдзіўся Мішка, згроб чортаў ахапак, сцягнуў з прыпечка і давай яго мяць, давай яго прасаваць, давай яго лапамі валтузіць ды калашмаціць, давай абходжваць, лупцаваць, малаціць ды дубачыць, давай яго за рогі круціць, як сідараву казу, ды дзерці смяротным боем. Ледзь вырваўся чорт з мядзвежых абдымкаў, узляцеў на прыпечак, сяк так выкарскаўся праз комін, скаціўся са страхі ды ўчуркнуў далей ад хаты, у пушу, як ашалелы. А мядзведь, задаўшы чорту чосу, зноў заснуў, як пшаніцу прадаўшы. Раніцою усе ўсталі і падумалі, што гэта мядзведь рэпу еў. Здзівіліся, што не пабаяўся лезці ў гарачую печ і ўзрадаваліся, што з'еў зусім мала. Што ж, мядзведь не першы і не апошні ў свеце адказваў на чужыя грахі. Пасля ўсе даелі тое, што засталося ў гаршку. Мядзведь нават яшчэ паскакаў дзіцям. І пайшлі яны з павадыром зноў ад мястэчка да мястэчка, ад сяла да сяла, пад сонцам і дажджом. Тупу-тупу-тупу, нясе Мішка в ступу. Але з таго часу чортава грызаванне як ножом адрэзала. Коні здаровыя, сажу капусці няма, на пыргах ніхто не адпачывае, у коміне, праўда, нехта часам вые, і з-пад печка часта нешта свеціць. Але гэта ўжо цярпець можна. Раздумаў Янка кідаць сваю хату. Толькі на гэтым гісторыя не скончылася, не думайце. Неяк пад восень араў Янка свой клін пад азіміну. Мокра, касы дождж, нізкія чорныя хмары, аж бачыць пад хмар за самую акаёнку нехта ідзе да яго параллі. Прыглядзеўся, ага, стары знаёмы, чорт. Ідзе весь мокры, як цуцик па залевай,
На кожным копыте по пуду глины налипла, под носом от простуды висит велизная кропля, а на соки же не мае. Як ты часом, коли дома забудешь, а копытом недужа высмыркаешься. И дед таки несчастный, таки жалостный и убогий, что нават Янка его пошкодовал. Ты куды гэта? А так, сказал чорт, у свет. Помолчали, пасля чорт пытая, а скажи ты мне, ці ўсё яшчэ у цябе тая кошка? Янка быў чалавек не дужа мудры, ды і не ведаў, пра якую кошку ідзе размова. Ха, а няго ж кажа, ясна, што ў мяне, ды яшчэ і 6 кацянят прынесла. І ўсе ў матку, ага, усе пярэзны, з 4 лапамі, з адным хвастом. З лапамі, сказаў чорт, даліся мне тыя лапы. Даль Бог, аж 6. Ну, то я, мабыць, ніколі да цябе не прыйду, уздыхнуў чорт. А трэба было, ой, дужа трэба. А гэта чаму? Ат, закапаў я ў цябе у падпечы казан з золатам, скарб. І трэба было б выкапаць, але як твою кошку успомню, ну яго, хай папрадае, хай прападае. Ну ладно, ты як зусім змерзнеш, прыходзь, глядзіш, рэпу зварыш, дзяцей пакалышаш. Не, кошкі баюся. А рэпы гэтай я цяпер да самай смерці вочы бачыць не магу. Ды і пашоў сабе полем пад дождж, ледзь цягнучы пудовыя ногі. Такі гаротны небарака. А Янка дараў клін і пайшоў да хаты. І толькі там успомніў, што нештачка у падпечку свяціла, і чорт пра нейкі скарб казаў. Пачалі капаць падпечы, дзе тут у наш падпечык, да, вось тут. У падпечы і на табе выкапалі вялізны закуразаны, о, якое слово, казан з золотом і з чырвонцамі. Нібы жар развілося па святло па хаце. Тут ужо свяціла, так паліла, так пякло, што усе аж распранацца пачалі. Чорт пасля таго у моцныя маразы ўсё ж прыходзіў. Толькі прасіў кошку у камору выкінуць. Капусту Янку варыў і дзяцей калыхаў. З таго часу і пайшла прыказка, што шчасліваму і чорт дзяцей калыша. А на той чортаў скарб паставіў Янка сабе і ўсяму наваколлю новыя хаты, свірны, адрыны, новыя стайні. Сады пасадзіў, млын паставіў. Ва ўсіх сялянах па 40 сыноў ды дачок, па 40 коней ды валоў, і ўсе хаты як звон. І ў кожнай хаце на акне на соніку кошык, а ў кожным кошыку кошка. І ў кожнай кошкі па 6 кацянят. Во, 6 дык 6. І таму, калі ты жывеш шчасна і радасна, ніколі не дражні мядзвездзя ў звярынцы, і не кідай у кошку не тое, што камянём, а нават мяккай грудкай зямлі. Бо гэта ж яны зрабілі калісьці так, што табе зараз добра. Ды і наогул нікога нічым не кідай і нікога не дражні. Тады ўсім будзе хораша на гэтай прыгожай зямлі, што ляжыць крышку бліжэй да сонца і крышку далей ад месяца. Людзі будуць працаваць, кошкі будуць вуркатаць, а мядзведзі насіць табе і ўсім іншым дзецям салодкія ступы. Тупу, тупу, тупу.